касцёл мой, і брамы пякельныя не перамогуць яго. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. У той час прийшов Єсус у межі Цезареї Філіпової і питався у вучнів своїх, кажучи: «Ким люди лічать Сина Чоловічого?» Яни ж сказали: «Одни Яном Хрестителем, другі ж Іллею, а інші Єремії, ті одним з пророків». І він каже їм: «А ви, ким лічите мене?» Симон Петр відказав: «Ти Христос, Син Бога живого». Тоді Єсус сказав йому отказ: «Щасливий ти, Симон, син Йоновий, бо не тіло і кров відкрили тобі гета, але Отець мой, який у небесах. І я кажу тобі, що ти, Петр, скала, і на этой скале я побудую костел мой, і брами пекельні не перемогуть його. І дам тобі ключі володарства небесного, і що зв'яжеш на землі, тое буде зв'язано у небі. А що розв'яжеш на землі, тое буде розв'язано у небі». Тоді загадав учням своїм, каб нікому не казали, що він Месія. Гэта слово Пана. Поважані парафіяні, поважані брати і сестри, сьогодні я отобрав казання у ксенза Константина. Зазвичай святар, який відправляє мшу, каже Божє Слово. Але сьогодні є до цього нагода, хотілося б кілька слов сказати менавіта у напрамку і праці, дійності отця Константина, бо у аўторак фактично заканчивається юридична основа ягонага пребывання, скажем так, коли можна так сказати, буде вже перенесена в другую парафію. Узлюбленыя, сёння хочу згадаць той момент з Євангелія, у которым Христос пытаецца апостолам: «За кого прымаюць мяне людзі?» Гэты момент адбываецца у пэўнай абстаноўцы, дзе, ідучы, як зазначае аўтар, натхнёны каля межаў Цезарэі Філіпавай, гучыць гэтае пытанне. Что такое была Цезарея Филиппова? Это был город, невеличкий город, крепость, якую побудовал сын Герода Филипп, и все захоплялись пригожостью этой крепости. Бачили ее сдалек, на узгорку, и все, глядячи на эту крепость, на этот городок, захоплялись, який же Филипп здольный. И менавіта ідучи недалёк ад Цезареі Філіпавай, апостолы, напэўна, глядзелі на гэты горад і былі ў іх размовы, які же это чалавек здольны, як яму атрымалася так. І ў святле гэтых размоў Христос задае пытанне: «Добра, чуем пра Філіпа, што вы кажаце, а што кажуць людзі пра мяне?» І менавіта ў святле гэтай абстаноўкі пачынаюць апостолы адказваць. Адны лічаць цябе Яном Хрестителем, другія прарокам Іллёю, а іншыя прарокам Єреміі ці адным з прарокаў. І Христос задае ключовае пытанне апостол: «А вы, за каго лічыце мяне вы?» І адказвае Симон Петр: «Ты Христос, Сын Бога Живого». Што гаворыць Христос у адказ Петру: «Шчаслівы ты, Симоне, сын Йоновы, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Отец мой, які ў нябёсах». Ведаеце, я памятаю той момент, калі
я займаўся актыўна душпастарствам пакліканняў, і між іншым сустракаліся мы з рознымі хлопцамі на рэкалекцыях, рабіў розныя спатканні, практыкі духоўныя, між іншым для таго, каб адкрыць сваё пакліканне. Вельмі добра памятаю, як адна з акцый была паездка ў Польшу, ў семінарыю отцоў Мар'янаў, да Станіслава Папчынскага, у Ліхань, былі 2 мікрааўтобусы, нас паехала хлопцаў, і ў гэтым мікрааўтобусе быў отец Константин, тады хлопец, які шукаў шляху свайго жыцця. Сярод гэтых хлопцаў 4, выдаецца, здабыліся пайсці ў святарства, 2 з іх пазней дашлі, а 2 ёсць, это отец Константин і отец Вадзім, сёння ў ордзене отцоў Мар'янаў. Ведаеце, пакліканне, яно заўсёды з'яўляецца таямніцай. Чаму? Таму што пакліканне не ўзважыш, не змерыш, не даведаешся вагі гэтага паклікання. Нема такой прылады, каб змерыць, узважыць, акрэсліць пакліканне. Яно адбываецца ў сэрцы. Так як пакліканне да сужанскага жыцця, да святарскага жыцця, это з'яўляецца таямніцай. І дзесьці ў глыбіні свайго сэрца чалавек адказвае, куды Бог мяне запрашае, да чаго запрашае імкнуцца, да сужанства, да святарства. Ведаеце, мы распазнаем свае паклікання часам вельмі доўгі час. Неаднаразова сустракаю сужанства, якія прыходзяць у касцёл пахрысціць дзіця, але не маюць вянчання. Я пытаюся, дык, а чаму не хочаце Бога запрасіць у сваё сэрца, каб павянчацца? Ну бо гэта сур'ёзна. А ведаеце, людзі, якія жывуць разам, маюць дзіця, адно, другое, і яшчэ баяцца павянчацца, бо гэта сур'ёзна. Скажам, якое напружанне ў распазнанні паклікання, хоць ужо эвідэнтна. Пытаюся тады, а развадзіцца хочаце? Не, абсалютна не. То чаго не хочаце запрасіць Бога, каб умацаваў вашае сужанства яшчэ больш? Гэта сур'ёзна. Святарства – гэта таксама вельмі сур'ёзна. Пакліканне, якое распазнаецца, колькі ёсць дрыготкага сэрца, каб не памыліцца, што менавіта да гэтага заклікае мяне Бог. Я калі вёз хлопцаў тады па месцах працы айцоў Мар'янаў, я не ведаў, хто з іх будзе святаром, хто пойдзе ў святарскім напрамку, хто ў сужанскім, дапамагаў распазнаць пакліканне. І абсалютна тады не ведаў, што лёс мяне звядзе цэлых 7 год з айцом Константином в адной парафіі, якому тады толькі паказваў пачаткі крыніцы Бога і Мар'янаў. Памятаю дрыготкае сэрца матулі, якая у часе, калі ксёндз Константин заканчваў 11 клас і разважаў пра святарскае жыццё, ці то ў дыцэзіі, ці то ў Мар'янаў. Маці падыходзіла і пыталася, отец Михаил, а як там? Ці не страшна? Ці можна жыць? І памятаю таксама першы год навіцыят, і я памятаю, прыехаў і сустрэўся з мамай ксёндза Константина і пытаецца, ну як мой сын? Я говорю, вельмі гарлівы. І маці отца Константина полгода думала, что такое гарлівы. Это добра ці кепска? Гучэй гарлівы ці жарлівы, беларуская, польская мова вельмі падобныя. Я нават не задумаўся, на якой мове сказаў, а мама полгода баялася мяне спытаць, каб не аказалася, што слова гарлівы азначае штосьці кепскае. І пазней Константин тлумачыць, што мам гарлівы, жарлівы, той, который разумна, з адданасцю і з глыбінёй уваходзіць у манашскае жыццё. І мама успакоілася. Колькі ёсць перажыванняў, каб не памыліцца з пакліканнем. Але ведаеце, пакліканне дае Бог. І калі чалавек адкрывае ў сабе пакліканне да святарства, то гэта штосьці падобнае як дыялог з Сымонам Пятром, Езуса Хрыста з Сымонам Пятром. Калі Езус пытаецца, а за каго вы мяне прымаеце? І Пётр адважна з усёй упэўненасцю кажа, ты сын Бога жывога. І Езус яму гаворыць, не цела і кроў табе гэта сказалі, але дух айца майго. Это вельмі важныя словы, таму што кожны святар на пэўным таемным узроўні, небачным для вачэй людзей, адказвае на голас Езуса Хрыста, які з'яўляецца першым ініцыятарам запрашэння Божай службы. І гаворыць, ты сын Божы, я табе давяраю. Я хачу пайсці за тваім голасам, чыніць тое, што ты скажаш. І гэта пачатак паклікання, гэта пачатак, калі чалавек адказвае Богу так, бо распазнае, што Христос з'яўляецца Богом. Ведаеце, многа з вас сумуе, што отец Константин пакідае нашу парафію. Паверьце, я сумую першы сярод вас. Але я сёння гавару з усмешкай з простай прычыны, таму што кожны святар – это уласнасць Бога.
А Бог, калі запросіць да іншай працы, святар не будзе шчаслівы, калі туды не пойдзе. І таму я з супакоем і радасцю адпускаю айца Канстанціна ў Мінск, бо ведаю, што гэта пакліканне Бога да далейшай працы. Так як нам 7 год абвяшчаў Божае Слова, абвяшчаў духоўнае жыццё, фарміраваў у нас погляд праўдзівы, так цяпер Бог запрашае ў іншую парафію, каб чыніць тое самае. Ведаеце, што найбольш цяжкае ў жыцці святара, найбольш складанае, але найбольш, скажем, элементу, які найбольш святар інвестуе. Это фарміраванне ў сумленні чалавека здаровага погляду Божага. Гэта таксама не ўбачыш, гэта таксама не ацэніш наружным вокам, гэта таксама не зважыш, таму што гэта не паддаецца ніякай меры, але спакойнае, сталае фарміраванне здаровага погляду на Бога і здаровага дзеяння Бога ў жыцці чалавека – гэта тое, да чаго паклікаў Бог святара. І ведаеце, калі мінае 7 год жыцця, можам сказаць, што сваю функцыю отец Константин выканаў добра. Учора было такое спатканне, развітанне моладзі с отцом Константином. Конечно, это вельмі глыбокае ўражанне. Моладзь зрабіла абалдзенную вечарыну, так скажу, і музычную аправу, і, скажем, розныя мерапрыемствы, успаміны з 7 год працы. І зрабіла отцу Константину экзамен. Отец Константин дзённік атрымаў з подпісамі настаўнікаў, якіх ён вучыў сам. 6 экзаменаў здаваў. 1 зрабіў яму я. Вельмі шмат дзевятак. І это было цікава. І мне самому было цікава, якія будуць 5 экзаменаў. 6 рабіў я, то ведаю. І экзамены складаліся з таго, што моладзь дазволіла вярнуцца ў гісторыю пэўных падзей. І трэба было, напрыклад, узгадаць месца, узгадаць асобу, узгадаць сітуацыю, апісоўваючы буквально як бы рэбус высвечваўся на экране, і отец Константин здаваў экзамены, узгадваючы это ўсё. Разам з ім здавалі 3 выпускнікі, якія закончылі 11 клас, каб отцу Константину не было сумна. То есть 4 выпускнікі, і быў дырэктар школы, наш Ілья Демскі, які вёў гэтую лінейку. Ведаеце, і, конечно, это праходзіла ў атмасферы жарту, але колькі удзячнасці і падыходу арганізаванасці, такой прадуманасці, это дастойна. Это знак, што ў сэрцах гэтых людзей ксёндз Константин пасяліў менавіта разумны Божы арыентыр. Было прыемна ўбачыць, як амаль што група з 30 маладых чалавек, асобаў, учора дзякавалі табе, а фактычна распачыналася тады, калі яны былі яшчэ дзяцьмі 7 год таму. І гэта знак таго, што твая праца на працягу 7 год дала плён. Бо калі б гэтага плёну не было б, то не было б і гэтай моладзі. Сёння мы першы раз у гісторыі нашай парафіі чуем аправу музычную, хор і разам з інструментамі, што такога не было. Это моладзь, якая выхоўвалася з рук айца Константина. Правда, ён не преподаваў урокі музыкі, але моладзь развіваецца ўсебакова. І так, отец Константин, моладзь хоча табе адудзячыцца, прыгожа падрыхтаваць святую літургію, якую ты вучыў шанаваць, вучыў распазнаваць Езуса Хрыста ў гэтай літургіі. Хочуць адудзячыцца за катэхезы, за сустрэчы, за паездкі. Я думаю, яны самі табе яшчэ аб гэтым скажуць. Таму што ты інвеставаў свой час, сваё сэрца, свае веды. Узлюбленыя, для таго, каб сфарміраваць правільны Божий арыенцір у сумленні парафіяніна, святар павінен сам жыць Богам. Немагчыма Бога пасяліць у сэрцах людзей, калі сам святар не будзе знаёмы з гэтым Богам. Немагчыма даць веды пра Бога, калі сам святар не спазнае гэтыя веды і не прысвойвае, не чыніць гэтыя веды сваімі, не чыніць гэтыя веды этапам свайго жыцця, не чыніць гэтыя веды адносінамі з Богом. Каб гэта даць, трэба гэтым жыць. Сёння таксама хочацца узгадаць, што святы Пётр, які пазнаў Езуса Хрыста, ён пачуў яшчэ іншыя словы. Ён пачуў такія словы, якія пішуцца ў іншым месцы святого Евангелля. Прыйдзе час, калі пойдзеш туды, куды не хочаш, і павядуць цябе тыя,
при якіх не хацеў бы ты ісці. Это Христос паказвае, што я твоя, ты моя ўласнасць, я твой Бог. Я цябе пакірую туды, куды я буду прымаць рашэнне і ведаць, што ты найбольш там патрэбны. Сёння, ксёндз Константин, ты накіроўваешся ў парафію Мінск. З людского пункту гледжання это павышэнне, ну як жа, праца ў Мінску, скажем, з перыферыі мінскіх, Жодзіна это вельмі добрае месца. Аднак з Божага пункту гледжання, выдаецца, там могуць аказацца людзі, якія яшчэ больш патрабуюць Бога, чым у горадзе Жодзіна. І ты будзеш ім абвяшчаць гэтага ж Бога, будзеш даваць сведчанне гэтага Бога. Ты будзеш для іх айцом, будзеш пастарам. Жадаю табе, каб ты не забываўся, што у цябе ёсць парафія, якая цябе вельмі моцна любіць. Ёсць у выхаванні дзяцей такі 4-й этап. Ён называецца аўтаномія. Бацькі павінны это ведаць, што праз 3 этапы малады чалавек даходзіць да аўтаноміі, дзе ведае, хто я такі, што ў жыцці хачу, дзе хачу жыць, што хачу рабіць, чым займацца. Я поўнасцю аўтанамічны. І ксёндз Константин, для таго, каб чалавек быў аўтанамічны, бацькі такого чалавека павінны адпусціць. Іначай дзіцё не хоча вяртацца ў свой дом. Мы тебе отпускаем эту парафію, каб ты хацеў вяртацца заўсёды і каб ты заўсёды ведаў, што мы тебе чакаем тут заўсёды з радасцю. Это твой дом, ты вельмі жаданы чалавек у Жодзінскай парафіі. Жадаю табе плённай працы ў Мінску. Амен. Сегодня незвычайная неделя. Сегодня мы развітваемся с отцом Константином, с яким прожили 7 год. И сегодня крыху сумуем, что он отправляется далей, потому что он для нас стал святлом свету, и он нес это святло подчас кожной Евхаристии, подчас наведывания калядна в нашей семьи и в кожном споткании, коли мы с ним спотыкались. Отче, мы жадаем вам, как на новом месте працы вас заўсёды падтрымліваў Бог, ждаем аптымізму, здароўя, моцы, каб вы заўсёды былі тым святлом, якое адарыў вас Пан Бог. На памяць мы падрыхтавалі, ну не пірог, правда, цукеркі, але гэта незвычайныя цукеркі. Яны напоўненыя нашай любоўю. На хвилинку присядьте, дозволю себе еще вас 5 минут потрымать. Дякую всемогутному Богу за то, что дал мне Жодзіна на 7 годов. Я нават не думал, что так долго першая парафия будет. Сегодня на 9 успоминал. Теперь так само скажу, что когда мы еще учились в семинарии, нас белорусов довольно шмат было, уже думали, кто куда пойдет, то мы ведали больше-меньше нашей парафии, мы по их ездили, а Жодзіна завсёды была некая такая, это свой свет, некая такая таямница, кто там, что там, як там, нечто было такая вот такая загадка для всех, да. Шмат розных было там, розных легендов, что вось там, як Жодзіна будет. А приехал, оказался цудоўны такі хатні, сапраўды касцёл, і я уже казаў на пачатку свайго шляху, паўтараў гэта не раз, думаю, все гэта ведаюць, все святары гэта ведаюць, што это школа маладых марыянаў, колькі людзей тут пачынала. Я таксама, вы мяне зрабілі з зялёнага, можа, менш зялёнага. Дзякую вам за гэта. І прашу вас, не пакідайце отца Михаила, прыміце з такім самым сэрцам отца Александра, ён хоць будзе і не до конца тут, але все ж таки это будзе ваш ксёндз таксама. Спадзяёмся, Бог дасць вам какого маладога, таксама в вельмі хуткім часе. У нас у Марыянаў толькі 5 парафій, так што кругаварот событий можа некалі прывесці мяне зноў сюды.
да вашых дзяцей і внукаў. Хачу падзякаваць таксама отцу Михаилу. Можна много гаварыць і таксама много дзякаваць, але одну рэч я сёння таксама паўтаруся. Отец Михаил быў тым першым мар'янінам, якога я сустрэў, калі я быў маладым хлопцам. Я ўжо расказваў гэту гісторыю. Ён прыехаў у мінскую катедру, даў мне візітную картачку мар'янаў, сказаў: вось, пазнаёміліся. Паехаў, я эту візітную картачку выкінуў. Ён прыехаў праз тыдзень, настойліва, зноў жа пазнаёміўся, запрасіў мяне на нейкія рэкалекцыі, выцягнуў, і дзякуючы гэтай настойлівасці я сёння магу стаяць перад вамі. І таму ўжо за той момант я дзякую. Ну і за таму, што вучыў мяне отец Михаил, як быць святаром, як быць душпастарам. І сапраўды шмат ласкаў Бог мне праз цябе даў. Это былі цудоўныя часы, і дай Бог не апошнія. Хочу падзякаваць усім вам, хочу падзякаваць усім нашим старэйшым парафіянам за вашу мудрасць, падтрымку, за малітву, якая заўсёды адчувалася. Я калі пакаваўся, убачыў колькасць маргарытак, нават у шоку быў, што колькі людзей за мяне моліцца. Я это ведаў некалі, ну там па полках розных стаяла, так у вочы не кідалася. Это вельмі важная ваша малітва за нас. Дзякую сем'ям нашым, што заўсёды Жодзін — это такі пазітыў, заўсёды натхняеце, даеце надзею, што у нас ёсць будучыня, што у нас ёсць радасць гэтая. Цудоўна успамінаем нашы калядныя візіты, і не толькі. Это быў цудоўны час. Дзякуй моладзі нашай цудоўнай. Мы шмат казалі, і вы самі ўсё ведаеце, як я вас люблю. Дзякуй вялікі, дарагія дзеткі. Все наши адпачынкі, наши лагеры, поездки, это было такое не только для вас, это я сапраўды быў такі зарад заўсёды для нас, як для святароў, зарад пазітыву, радасці. І тут у касцёле, куды мы ездзілі, у Польшу, хто не паспеў, не расстраивайтесь, яшчэ мы, марыяне, супрацоўнічаем паміж сабой, так што ўсё магчыма, маліцеся, каб атрымалася праз год у нас разам ужо з мінчанамі. Я калі таксама цяпер пакаваўся паціхоньку, бачыў на сценцы у мяне вісіць такі, што мне падарылі вы, дзеткі, падарылі на прыміцыйную імшу, такі цягнік. Там яшчэ ўсе маленькія, малодзенькія, Марта, і Міля, і Варя там ёсць, і Янак ёсць, і яшчэ пару дзетак такі мне дарылі. Ты поезд чук-чук-чук. Цяпер ужо без 5 мінут вы моладзь. І жадаю вам далей дарыце гэтую радасць. Жодзіна заўсёды была такі дзіцячая парафія, шмат дзетак. Жадай, каб так было далей. Дзякую хору нашаму цудоўнаму. Яны так стараліся таямніцы трымаць эту цудоўную сапраўды атмасферу. І хочацца слухаць, прыязджаць і маліцца з вамі яшчэ. Жадаю, каб ваша радасць была і ў вашых спевах, і заўсёды не толькі ў касцёле, міністрантам, за тое, што былі побач заўсёды, і сапраўды самастойныя. Тут ужо можна не баяцца за святую імшу. І былі міністрантамі, мужчынамі не толькі на імше, але таксама і па-за імшой. Жадаю вам... Я не умею говорить. Казанне — это казанне, а так. Жадаю, просто слухайте заўсёды голасу свайго сэрца. І давярайце Богу. І тады мы будзем шчаслівыя. І жадаю, каб вы заўсёды, дзе б вас жыццё не закінула, асабліва моладзь, дзеткі, прыйдзе час, можа, раз'едзецеся, нехто ўжо раз'ехаўся, разбегся па гарадах розных, не толькі па гарадах. Але каб вы заўсёды памяталі, што у вас ёсць Бог, і праз Бога мы ўсе разам. Прыязджайце ў госці ў Мінск, я там сарыентуюся, дзе там можна чайнік уключыць, і я заўсёды запрашаю. І спадзяюся, вас таксама буду адведваць. Хай добры Бог вас удзячыць. Вас таксама вельмі моцна люблю. І давайте помолимся адзін за аднаго, за ўсю нашу жодзінскую парафію. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Нехай благословіць вас Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Трывайце ў супакоі Христа.